Хачу пазнаёміць з кнігай Расціслава Бендзярука «Сустрэча ў зялёным жыце», якая выходзіць у серыі «Дзеці вайны». Хто яны, дзеці вайны? Ім давялося нарадзіцца і падрастаць пад грукат кананады, мужна абараняць айчыну. Вайна не абышла ніводнага беларуса. У многіх сем'ях пасля гадоў страт і нягод не стала родных і сваякоў. Расціслаў Бендзярук, які сам дзіця вайны, занатаваў у памяці цяжкія дні ў біяграфіі нашай краіны. У кнізе, якая складаецца з эсэ, нарысаў, апавяданняў і навелы «Сустрэча ў зялёным жыце», аўтар дзеліцца сваімі ўспамінамі, пранікнёнымі вершамі, дапаўняе аповедь звесткамі аб калегах папяры. Я лічу, што кніга адрасавана нам, маладым, каму не павінна быць абыякавай тэма вялікай айчыннай вайны і гісторыя роднага краю, бо без прошлага няма будучыні. Кніга ўспамінаў Сергея Грахоўскага «Зона маўчання», аповесць пра тое, пра што мы, маладыя, мала што ведаем. Напісаная на дакументальнай аснове, яна перадае драматызм перажытага ў гады сталінскіх рэпрэсій. Ад першай асобы ў творы паказваецца цяжкае жыццё арыштантаў. Галоўны герой кожны дзень змагаецца за сваё жыццё. І не толькі пра свой шлях на Галгофу паведаў Сергей Грахоўскі, але найперш пра пакутніцкі лёс сваіх сябраў, таленавітых беларускіх пісьменнікаў, якія разам з імі ішлі на сталінскіх этапах, працавалі ў катаржных умовах і гінулі на жахлівай смерцю. «Зона маўчання» – кніга, на якую не можа адгукнуцца сэрца і памяць усіх, хто прачытае яе, бо тут пісьменнік сапраўды выступае сведкам на судзе гісторыі. Ён знайшоў у сябе сілы зноў перапакутваць дзень за днём лагернае дзесяцігоддзе, паўторны арышт і высылку ў Сібір, што сведчыць пра яго нястрыманае жаданне расказаць праўду дзеля шчасця ўнукаў і сыноў. Каб ведаць гэтую праўду, прачытайце кнігу Сергея Грахоўскага.